Не, ну ты зорка там якби... А яка зорка, супокойся, хотя... Ейсман ругається матом? Ну так. О боже. Так, зачиніть Ейсмана, каб ён нічога не зрабіў. Я такой, давай. Я заўсёды быў пра-беларускі, але па-расейску. Дзякуючы тэхніцы Радіо Свабоды. О, калі ласка. Я прытапліваю за зборную Расіі, бо, мы ж браты. Ну, що ж москалям давали люлей, яны захапіць хацелі. Ось, бачыце, я, калі трэба сцяг браць і заходзіць. Мікіта, ён адна з самых буйных фігур беларускай медыапрасторы. Сказаў, у цяперашнім часе ён вельмі любіць. Ведаеш, я дагэтуль не магу паверыць. Я прыходжу да яго на могілкі, размаўляю. Першы раз заплакаў інтэрв'ю Мікіту якраз такі. Я ведаю. Ставце падабайкі вось такія са слязамі. Беларуская журналістыка сёння гэта крыху пра боль, пра адлегласці, але таксама і пра надзею. І сёння ў мяне ў гасцях чалавек, які не дае гэтай надзеі знікнуць. Сёння я размаўляю з Александром Івуліным пра шчырасць у часы, калі прасцей проста прамаўчаць. І пра тое, як гаварыць з людзьмі, калі цябе не заўсёды чуюць. Пагаворым пра Мікіту Мелказёрава, пра ягоную спадчыну і пра тое, як сонцу заглянуць у нашыя вокны. Саша, ты ўзяўся за праект «Загляне сонца ў наша ваконца». Праект... Ён просто «Загляне сонца», без ваконца. Без ваконца. Но это моя звычка такая, я цікаўлюся беларускай гісторыяй, бо я знаю канцоўку. Скажы, ласка, як ты прымусіў сабе сам сказаць так? Ну, слухай, справа ў тым, што гэта увогуле было складана і нескладана адначасова, таму што я быў упэўнены, што менавіта гэты праект, ён павінен працягвацца, бо, на мой погляд, там замяніць Мікіту ў жыццё Маліна, увогуле немагчыма, і рабіць жыццё Маліна без Мікіты гэта ніяк. А вось менавіта «Загляне сонца» гэта вельмі важны асветніцкі праект, вельмі важны асветніцкі прадукт, і пытанне ўвогуле не стаяла. То есть там нават першыя тыдні, калі Мікіта не стала, вось ты пачаў так цяжка размаўляць пра гэта ўсё. Дагэтуль цяжка пра гэта ўсё размаўляць. Калі Мікіта не стала, я вырашыў, што, трэба рабіць. І мы з камандай «Загляне сонца», з адным з прадюсераў, рэдактараў гэтага праекта, ён мне прапанаваў. Я тут жа даў згоду, бо... Не было нейкіх такіх сумневаў, разумееш? Чалавек сыходзіць, сябр, і заўсёды ёсць таксама пэўная, скажем так, не мяжа, але пэўны ўзровень, который ён задаў, і ты не можаш быць адначасова і горшым, і рабіць гэта для людзей, і людзі, магчыма, ўспрымуць цябе, умоўна кажучы, як чужака. Як фідбэк, напрыклад, цябе. Так, і я табе шчыра скажу, што я здзівіўся. Я шчыра здзівіўся, бо, напэўна, усе ведалі нашы сяброўскія адносіны, хоць Мікіта ніколі не казаў, што ты мой сябр, бо мы знаёмы, я пісаў гэты тэкст 2011-го, мне здаецца, года, і, Мікіта ва многам, шмат у чым, і Мікіта шмат у чым быў тым вось настаўнікам, старэйшым братам і гэтак далей, які мяне ўвёў у журналістыку. І пасля вось яго сыходу з трыбуны, гэта была такая вельмі балючая гісторыя. Я такі, Мікітосик, мы ж з табой толькі вось пачалі размаўляць, толькі вось пачалі ўспрымаць адзін аднаго больш-менш на раўных. І ён сыходзіць, і вось у мяне такое, трэба рабіць яшчэ лепш і рабіць яшчэ больш якасна, каб гэта было класна. І у мяне не было ніякіх сумневаў, што атрымаецца зрабіць класна, але я табе шчыра скажу, я вельмі хваляваўся у дзень рэліза, бо па-першае, калі запісвалі, я чытаў суфлёра, і мы вось гэтыя 17 хвілін, якія выйшлі ў эфір, я недзе гадзіну ўсё гэта чытаў, перачытваў, і гэта было сапраўды вельмі хвалююча. І вельмі было хвалююча рэлізіць уже гэты выпуск, бо я табе шчыра скажу, што я думаў, што будзе там даволі не тое, голас у яго скрыпучы, увогуле ён руды і неталантлівы, і слухаць яго цяжка. Але я шчыра здзівіўся. Я сядзеў той дзень, гэта была серада, я сядзеў, усе каменты чытаў. Я дагэтуль зараз чытаю усе каменты, і толькі 4 негатыўных камента. То есть... Выслаў страйк на этой каменты ці не? Не выслаў, але я іх такі
блин, 4 негатыўных. Я так, і нават, ну, мне нават даже не верылася, што я ўсё гэта бачу, бо я думаю, што будзе больш такога негатыва, будзе больш нейкай крытыкі, не тое, не сёе. Але я так здзівіўся таму, як гэта ўсё было ўспрынята. Я вельмі здзівіўся, што такі моцны фідбэк, вельмі прыемна было чытаць там. Хтосьці пісаў, вось я пішу гэты камент, пакуль не паставіць мне падабайку канал «Загляне сонца», я яго выдалю, бо гэта камент з Беларусі. І такі вельмі шмат чаго у дырэкт, вельмі шмат людзей пісала, што вось мы з Беларусі, мы не можам пакінуць падабайку, пакінуць каментар на гэтым канале, але вось ведай, што гэта вельмі важны праект, і гэта, ну, гэта вельмі натхняе. А глядзяць з Беларусі большасць, так? Так, 80% з Беларусі, і гэта вельмі крутыя лічбы, і я вельмі быў здзіўлены, што там па лайках, па падабайках на канале гэта вось зараз самы западабаяны. Вельмі хорошае слово. Западабаяны відос на канале, і, ну, гэта просто вау. І, ну, я шчыра сказаць, я не чакаў такой падтрымкі, і цяпер вельмі сыкатна панізіць нейкую гэтую планку. Ну, і вось трэба, вось бачыш, вось трэба браць гэты крыж і несці, бо я размаўляў з псіхолагам, калі ўсё гэта здарылася, ну, і яна такая мне параіла, што, ну, Мікіта, ён сышоў фізічна, але вось, ну, у вас ён будзе назаўжды. І вось, ну, яна параіла мне такую зрабіць практыкаванне, што вось усё самае найлепшае, што вось хацелось бы взяць вам ад Мікіты, працягнуць, вось выпішыце на ўсё гэта, і вось рабіце, працягвайце, каб ён жыў. І, ну, ува мне ён будзе 100% жыць, і вось мне здаецца, што праектам «Загляне сонца» мы паспрабуем вось працягнуць яго справу. Ведаеш, гучыць вельмі пафасна, мне вось гэта не вельмі падабаецца, вось падняў сцяг, вось, ну, вось гэтая патэтыка. Просто трэба рабіць класна, рабіць стылёва, і ўсё. Ну, па вялікім рахунку, я вот таксама, гэта пафасны выраз, што пакуль мы памятаем, чалавек жыве, але насамрэч, калі задумацца глыбока, так яно і ёсць, таму што той самы Караткевіч, пакуль людзі чытаюць яго кніжкі, гавораць пра яго, набіваюць статухі, такое ўражанне, што ён жывы, проста ён дзесьці вельмі далёка, і ты не бачыш яго штодзённа. І таксама з Мікітамі, ты працягваеш гэта ўсё, і хочаш не хочаш, чалавек заўсёды будзе памятаць, што ён гэта распачаў. Але калі ён сам пачынаў усе гэтыя працэсы з таксама журналістыкай, ён вельмі, ну, на маю думку, вось калі ён пачаў асабліва па-беларуску это рабіць, вельмі хутка дасягнуў такой вышыні, которая для шмат каго, асабліва ў беларускім ютубе, она была, ну, скажем, недасягальная. Як ты думаеш, у чым тут канкрэтна быў сакрэт? Слухай, ну ён вельмі глыбокі. Ну, то есть, справа ў тым, што мне заўсёды было, ну, ён не пра рэакцыі, то есть ён пра сэнсы. Ну, то есть, справа ў тым, што, ну, у нас крыху розны падыход, і я, чаму вось мне там пісалі, давай, жыццё маліна, а я разумею, што я так не здолею, бо у яго такі грунтоўны падыход сэнсавы. Я больш, ну, рэпарцёр па сваім складзе, я там рэакцыя, я там нешта падмеціў, я там хутка, вось я больш заточаны, я больш пра хуткасць, а ён вось пра грунтоўнасць, пра ўсё вялікае. І вось, ведаеш, ну, яму сапраўды было вельмі складана вось такіх аператыўкі, то есть ён, калі працаваў на онлайнеры, ён, блин, смена, вось там няма майго, ну, там трэба пісаць тэксты пад навінавыя гісторыі, пра тое, каб алгарытмы цябе больш выдавалі. Ну, і яму здавалася, што там, ну, не хапае вось душы, не хапае вось такога глыбокага і пра сэнсы. І Мікіта заўсёды быў пра глыбокае і пра сэнсы. І мне здаецца, вось гэта вельмі зачапіла. І самае галоўнае, што не зважаючы тое, што там рабіла Радыё Свабода, там нашы зубры, типа кшталту Зенона Пазняка, там і ўсіх іншых, але ён неяк папаў у гэтую плыню ў 20-м годзе, калі вось все выбухала. І людзі пабачылі, што вау, беларуская можа быць, ну, вось у 2021, мне здаецца, ён перайшоў, я ў 21-м сядзеў, 21-м, напэўна.
Ну, пытаюсь. Ну, 21-22, ну, да вайны і паўнамаштабнага ўторгнення яшчэ. І вось людзі пабачылі, што на беларускам можна рабіць сучасна, стылёва і модна. І такія, вау, офігеть. Вось, ведаеш? І гэта пра тое, што я казаў, што гэта не пра пакуты, жалобы, зноў, не зважаючы нікога, не людзі, якія выходзяць са сцягамі, вось, якіх там... Я разумею, што ты кажаш пра тое, што гэта можна паказаць з некага пазітыўнага боку і хутчэй парэкламаваць, як нешта, куды варта ісці. Бо я згодны, што вельмі часта, і мы часам з людзьмі тут на канапе пра гэта гаворым, калі ты гаворыш там ці пра мову, ці пра гісторыю, віктымізацыя адбываецца. Так, мы цярпелі, пастаянна нас мучылі, а трэба проста перавярнуць трошкі на іншы бок і паглядзець на сябе таксама з іншага боку, што, ну, не можна пастаянна пакутаваць і лічыць сябе ахвярай. Трэба нарэшце проста часам выйсці з гэтага стану, бо выхад з гэтага стану дазваляе тебе больш актыўным быць. Я думаю, што таксама згодны з табой, таму што ён падняў на іншы ўзровень, напэўна, на ўзровень масавасці. То есть там сотні тысяч праглядаў па-беларуску, нейкіх гасцей. Раней гэта было вельмі складана уявіць. І фактычна, я думаю, што многія выпускі яны набіралі больш праглядаў, чым некае там беларускае тэлебачанне ў лепшыя часы. То есть як контрпрапаганда, як нясенне чагосьці высокага светлага, яго сапраўды это атрымалася. Але ведаеш, мне яшчэ здаецца, што Мікіта маў пазіцыю, але ён не станавіўся вось пад гэтыя сцягі. То есть гэта не было такой гісторыі пра тое, што я там змагар. Не, у яго актывізма вельмі мала было. Ён сапраўды, яму быў цікавы іншы чалавек. Ён цікавіўся іншым чалавекам. Гэта таксама адзін з ключоў, я думаю, таксама. І можа там падавацца, што ён любіў жартаваць. Я не люблю людзей, але тое, з якім імпэтам ён працаваў, тое, з якой любоўю ён рабіў кожны выпуск. Мне, дарэчы, вельмі падабаецца любоў, каханне ў беларускую. Гэта розныя рэчы, гэта проста вау. І вось тое, як ён просто да мелачэй, да драбязніц рабіў усё гэта, ну, гэта вау, незвычайны ўзровень. І самае галоўнае у тым ліку, што каманда Шцямаліна дазваляла яму не гнацца, ну, не гнацца нікуды, але дазваляла яму час падрыхтавацца, не там спяшацца, а вось рабіць якасна і рабіць так, як ён можа. То есть ён меў пэўную свабоду у тым, як рабіць і з кім рабіць. І гэта сапраўды, ну, для мяне гэта вельмі круты ўзровень. І, ну, я не ведаю, хто вось зараз можа у бліжэйшы час нават прыблізіцца да гэтага ўзроўню. Гэта просто неверагодна. Скажы, ты быў знаёмы з ім 15 гадоў. Якая гісторыя жыцця, які выпадак, на твою думку, найлепш адлюстроўвае таксама у яго унутраны свет у ўзаемадзеянні з табой? Розныя гісторыі ты таксама, напрыклад, апісваў у гэтым артыкуле пра Мікіту, у лісце, дакладней, сітуацыю там з Іванам Эйсмантам, але... Ну, слухай, мне здаецца, што Мікіта, ён вельмі круты сябар, ну, прям класны. Але ён такі увесь зачынены. То есть, вось, ведаеш, мне вельмі спадабаўся адзін сябар, сказаў, што вось яго зналі, ну, ён на расійскай пісаў, его узнавалі многія, но знало очень мало людей. Вось. І ён такі чалавек, які нібыта з усімі меў нейкія зносіны, але вось сапраўды пускаў да сябе вельмі мала людзей. І тут я табе скажу две гісторыі. Першая, гэта калі я там сышоў, калі мяне зачынілі, вось, ён паставіў аватарку там з маім партрэтам у сябе ў інстаграме. Я выйшаў, і ён дагэтуль з гэтай фатаграфіі. Я такой думаю, дзед, давай, змяняй. І ён кажа, не, хай вісіць, я не ведаю, што паставіць. І, карацей, я паставіў такую ж аватарку сабе ў інстаграм. І гэта было вельмі дзіўна, калі ў нас две аднолькавых аватаркі былі. Люди такі пішуць, што адбываецца, чаму две? Што за бах інстаграма? І ён толькі пасля гэтага, ладно, мало, все, задолбаў, все, давай я змяню. Ён змяніў гэту аватарку, але, ведаеш, тут яшчэ цікава, што вось ён не любіў
паказваць свае эмоцыі, таму што гэта было пра нейкую адчувальнасць, што ён баяўся, каб паказваць сабе вось нейкія такія Слабыя моманты, так? Так. І ён таму, ведаеш, у нас быў жарцік, што ён заўсёды вось першым сыходзіў там са ўсіх там дней народзінаў, са ўсіх там нейкіх тусовачак, бо ён такі пасядзеў, прыйшоў, і я вельмі, ведаеш, у мяне быў апошні мой дзень народзінаў, мы святкавалі, і ён не прыйшоў ко мне на дзень народзінаў. То есть гэта было пасля канцэрта Каржа, я рабіў відэа пра Каржа, пра канцэрт гэты вялікі ў Варшаве, я адвёз яму свайго сабаку, і там нешта здарылася, што у Ліны, напэўна, у Ліны была алергія, і яны, карацей, не прыйшлі на мой дзень народзін. Але, ведаеш, я увогуле не пакрыўдзіўся, бо я ведаў Мікіту, ён такі піша: «Всё, малы, прабач, тут так сабе, карацей, не прыйду». І я неяк не пакрыўдзіўся, але для мяне было вельмі важна другое, што ён увесь дзень накануне сидзеў з маім сабакам, і такі, ведаеш, вельмі другая рэч. Гэта гісторыя не пра тое, што гэта пра нейкія вось віншаванні, пра ўсё гэта, а пра тое, што вось ён сапраўды рабіў нешта для цябе такое незаўважнае. Канкрэтным дзеяннем. Незаўважнае. О, я зараз распавяду табе гісторыю. Гэта было ў Менску, у нас ужо з'явілася. У мяне першая пазнавальнасць у Мікіты, 20-й год. Мы ідзем з нашай сяброўкай адной па праспекту, і нас сустракае хлопец, кажа: «О, блин, клас!» Мне там кажа: «Блин, респект, все круто, малайчынка, класныя відосы». І Мікіта кажа, і да Мікіты так звяртаецца, я кажу: «Дзякуй, што глядзіце». І ён такі: «А тебе я увогуле не ведаю, скажи шчыра, тебе на онлайнер по блату взяли, типа, ты картавый», и все такое. И Микит такой: неяк там отжартовался, кажу: «Так, про сложек там трапил, все такое». И он такой: «Ладно, все, давай». И я ржаў як гіена, шчыра скажу, бо гэта было вельмі смешна ў моманце, але мяне вельмі здзівіла, як Нікіта так, окей, там аджартаваўся, але я бачыў, што яго гэта, вельмі ўразіла, вельмі пакрыўдзіла, але, здаецца, што просто жартик там нейкі, і там не было ў форме агрэсіі, але гэта была вельмі класная гісторыя, вот розні там ад фейсбучных меркаванняў, калі чалавек можа вось падысці табе і вот што сказаць, што мне не падабаецца твой контент, мне не падабаецца твоя падача. І Мікіта так нармалёва адрэагаваў. Хаця ён вельмі любіць, каб яго казалі, што ён малайчынка, каб яго там хвалілі. Расказаў у цяперашнім часе, ён вельмі любіць. А я, ведаеш, я дагэтуль не магу паверыць, што ўсё гэта. То есть прайшло там 3 месяцы, але ў мяне такое, ведаеш, там шух. І я табе шчыра скажу, што адно з маіх зараз такіх будзе дзіўна гучаць место ў моцы, гэта могілкі. Гэта вельмі нармальна, мне здаецца, не трэба саромецца это. Я табе шчыра скажу, што я прыходжу да яго на могілкі, размаўляю, і такое, нібыта ты гэта выпускаеш, і гэта такое дзіўнае адчуванне, канешне, але да мяне яшчэ, мне здаецца, доўга будзе прыходзіць уяўленне, што вось гэтага няма, але вельмі хочацца там, ведаеш, патэліць, распавесці штосьці, нейкага абмеркаваць, нейкую з'яву. І гэта цяжка. Сапраўды цяжка. Я дагэтуль вучуся з гэтым жыць. Час ад часу здаецца, што нармалёва атрымліваецца, час ад часу не. Але бачыш, у нас такая, я вельмі блытана ўсё гэта распавядаю, бо я, калі шчыра, не вельмі яшчэ адрэфлексаваў ўсё гэта. І, вядома, ёсць там думкі зняць нейкае кіно аб Мікіце, але мне здаецца, што трэба вось каб крыху часу, каб гэта не была гісторыя пра слёзы, таму што зараз яшчэ вельмі балюча, і вось тут усё сядзіць. Мне здаецца, ва ўсіх людзей, хто з ім ведаў, і мне здаецца, трэба крыху часу, бо вельмі хочацца паказаць, што Мікіта гэта сапраўды вось праз оптыку вельмі вялікую, што гэта сапраўды
одна з самых буйных фігур беларускай медыяпросторы. Так, журналістики, абсолютно. А расскажи, до речі, про ту гісторію, уже заканчиваючи, как бы так само про Микиту Блок, про гісторію з Эйсмонтом. Ён паслаў Эйсмонта на футбольным поле, ці што гэта было? Микита, ён... Мы гулялі турнір, які там быў да дня народзінаў Беларусь-5, там каманда журналістаў супраць там каманды АТН. Ну, АТН ці Беларусь-5, я не памятаю. І вось супраць нас гуляла каманда, дзе гуляў Эйсмонт. Ну, ён, дарэчы, вельмі класна гуляе ў футбол, сапраўды. Ён такі жвавы, ён вельмі круты дрыблёр, і ён хуткі, і гэтак далей. Я таксама нармалёва гуляў у футбол, і я так, ён кажа, все, давай, табе трэба закрыць Эйсмонты, хутчэй закрыць Эйсмонты. Табе трэба зачыніць Эйсмонты. Мы даємо за такі загаловак, як і Вулін закрыў Эйсмонта. Так, зачыніць Эйсмонты, каб ён нічога не зрабіў. Я такой, давай. Ладно, ну і я просто гуляю даволі жорстка, але ў межах правілаў. То есть я там такі, супраць мяне, калі я гуляў у абаронцы, было складана гуляць, і я вось паўсюды за ім рухуся. То есть Эйсмонт з мячом я адразу перад ім, каб ён там не мог там развернуць наперад нешта. Ну, яго не атрымлівалася. І ён все назад. І я просто, без фола, по правилах. Мы гуляем по правилах. Я без фола все гуляю з ім. І вось, ён пачынае заводиться. Бо калі у тебе нічога не атрымліваецца, ён такі заводится, і ён у адзін з момантаў, я зноў без парушэння правілаў гуляў, і ён нешта разворачивается, Мы запікаем одну літару. Ну так, все. Эйсмонт ругаецца матам? Ну так. О, Боже. У эфіры не, але вось на футбольным полі так. Ён мяне піхае, і я такі, я таксама, калі гуляю футбол, я там магу ўсё гэта зрабіць. Я толькі гэта думаю, і тут просто з некуль невядома адкуль вылетае Микитос і штурхае яго, і ён там адлетае на некалькі метраў. Мне здаецца, мелказёр то, што там нешта ляпнуў, але гэта гісторыя про тое, што вось на футбольным полі супраць Микіты было вельмі складана гуляць, бо ён вельмі эмацыйны. То есть ён усё, што там накоплівае, ён выдае на поле, і ён вельмі не любіў праігрываць. То есть, ведаеш, нават зараз, калі ўжо там нешта, ты не так хутка бяжыш, ты там не паспяваеш, але ён вельмі не любіў гэта аддаваць, бо можна было праіграць там па тэхнічных характарыстыках, а вось пра тое, што ты мусіш не адбароцца недзе, нешта не так зрабіць, вось ён ніколі гэта, ты папіхаліся, і гэта была вельмі такая паказальная гісторыя, бо калі колькі мы гулялі з Микітосом у адной камандзе, калі там хтосьці кагосьці з нашых чапляе, то все, Микіта першы такі здаровы, што ты, як ты, і гэтак далей. І гэта было класна, і, дарэчы, вось мы зараз рыхтуем кубак мелказёраў, вось у гэтым годзе ўжо не кубак Івуліна, кубак мелказёраў будзе 5-й турнір салідарнасці, таму трэба вяртацца на поле, бо я зараз все больш у падал гуляю, а хочацца згуляць на вось кубкі Микіты. І мне здаецца, гэта будзе такая вельмі знаковая падзея гэтага лета. Вось. Давай про цябе зараз пагаворым. Ты выйшаўшы з турмы, ты па вялікім рахунку таксама пайшоў па шляху мелказёрава. Я маю на ўвазе чалавек, который не заўсёды жыў там, скажем, у беларускім кантэксце, натуральна, не з беларускай мовай. Адбылася некая рэвалюцыя таксама ўнутры. Прынамсі, ты пазіцыянуеш у Ютубе, свядома гэта робіш. Як табе удалося ўнутры, я не ведаю, сказаць правильно, пераламаць, пераключыць, прымусіць, або просто прыняць, пагадзіцца, табе просто унутраны кліч нейкі быў. А ты пра што маеш на Пра ўвазе? беларускасць. Мне здаецца, я заўсёды быў пра беларускі, але па-расейску. І ведаеш, я заўсёды, прабач, падкрэсліваю, што для мяне, таксама я разумею, што людзі гавораць па-расейску, для мяне няма ніякай розніцы паміж людзьмі, которые гавораць па-расейску, беларусы і беларусамі, па-беларуску. Мне
б хацелася, каб больш гаварыла па-беларуску, але я ніколі не ставлю кагосьці вышэй, кагосьці ніжэй. Так, бо я табе шчыра скажу, вось гэты моўны вось гэты кружочак, ён вельмі негатыўна вельмі негатыўна, бо беларусы класныя, і людзі, шмат хто з беларусаў, якія размаўляюць там па-расейску, яны зрабілі для беларускасці, для беларусаў, для беларускага. Так. Беларуская мова не дае нікому інтэлігенцыі і не робіць нікога маральна вышэйшым або той, каму больш дазволена. 100%, я з табой вельмі згодны, але ў мяне заўсёды, вось, ведаеш, мне быў цікавы беларускі футбол. Ну, то есть, гэта вельмі дзіўная гісторыя, бо хтосьці скажа, бля, ну што там можна было глядзець? А я ў гэтым працаваў вельмі шмат часу, і вось мне, вось маё сваё, яно вельмі крутое, мне вельмі заўсёды хацелася рабіць гэта лепш. Вось, і я шмат год папрацаваў у беларускім футболе. Там мы зрабілі YouTube-канал, які дагэтуль, ніхто, нават у Беларусі, людзі, якія робяць там пра спортканалы, да тых лічбаў, якія былі ў нас, дагэтуль не дабіваюць. Хаця мы, вось, Мікіта ўсё казаў, што ты быў піянерам у Ютубе, бо, я сапраўды крыху раней там пачаў нешта рабіць. Вось. А у тым ліку дзякуючы тэхніцы Радіо Свабоды. Калі-ласка. Што гэта значыць? Я здымаў там нейкія відосы, і мне такія кажуць, пазычалі, так? Пазычалі тэхніку. Я такі, вазьму там на пару гадзіначак там мікрафон. Чэшскія куклаводы. Так. Вось на офіс да вас прыязджаў, дзе луч быў. Так. Всё, і мне давалі, я так вяртаў. І так што все, бачыш, ось, вы зрабілі ўсё, Так, дакладна, это пытанне было дзіўнае маё, але ўсё ж такі, пра гэты пераход на беларускасць, бо ты сам заўважыў, напэўна, што у тваім жыцці, прынамсі, мова стала нашмат больш, напэўна. І тэмы таксама гістарычныя, калі ты раней все-таки больш фокусаваўся на спартыўнай тэматыцы, ты зараз будзеш вымушаны акунацца, як і Мікіта, у іншы свет трошкі. Так гэта так цікава. Я табе шчыра скажу, мне шчыра зараз беларускі футбол не цікавы, бо там, на мой погляд, ужо няма асобаў, з якімі я захапляюся, і яшчэ не выраслі асобы, якім я мог бы захапляцца. То есть зараз ён такі змена пакаленняў ідзе, і не вельмі мне цікава назіраць за беларускім футболам. Але мне вельмі цікава зараз было зазірнуць у гісторыю. Справа ў тым, што моя маці вельмі хацела, каб я быў настаўнікам гісторыі. То есть, навошта табе гэта журналістыка, ездзіш паўсюль, вось табе кабінет, каб сядзеў, каб ўсё, і будзь настаўнікам гісторыі. А я такі, мне заўсёды гісторыя была цікавая, бо у мяне быў вельмі круты настаўнік гісторыі з 5 па 8 клас. Ён вельмі цікава распавядаў пра гісторыю Беларусі, ён там яшчэ і футбол любіў, і я проста на яго заняткі бег проста неверагодна, бо гэта сапраўды цікава. Чалавек, які можа зацікавіць гісторыяй моладзь, гэта вельмі класна. І я такі, вау, клас. І мне здаецца, у 8 класе ён ад нас сышоў, і ён шмат часу папрацаваў ахоўнікам у Еўраопце, ці ў Алме, бо там больш плацілі, яму трэба было карміць сям'ю. І ён там дальнабойшкам стаў. Зараз, на жаль, ён з'ехаў з краіны з-за палітычнага пераследавання. Вось. Ты зараз паўтараеш па ягоных шляхах ідзеш, ты сама папулярызуеш гісторыю. Так, але вось ведаеш, мне вельмі зараз цікава. Я такі, вау, здаецца, у 30 год, 30 з плюсікам, можна прыйсці да гісторыі, такі цікавіцца, такі, вау, так мы ж не ў лапцях, да глядзіце, вось там у нас ёсць, я не ведаю, там, пачынаючы ад Дуніна Марцінкевіча, які экстрэмісты, як я, скончваючы, там, не ведаю, Аладавай. То есть, і ты такі глядзіш, вау, вось тут беларусы былі, і вось тут, і яны вось нешта маглі зрабіць. Справа ў тым, што я зоршы, і я жыў у расійскім кантэксце цалкам. То есть, Россия, расійскі язык, расійская мова, расійскія футбалісты, там, я не ведаю, мы там, я прытапліваю за зборную России, бо, мы ж браты, вось гэта ўсё. Але ты потым такі глядзіш, не,
пачакайце, вось што ў нас адбываецца. 1514 год. Так. Ну, мне заўсёды, кстати... То на поле перамог. Дарэчы, мне на поле вось заўсёды казалі, типа, бабуля моя, што мы ж уже москалям давалі люлей, яны нас захапіць хацелі. Я такі, блин, што? І, ну, і ведаеш, вось, калі ты бачыш, што адбываецца навокал, там, 20-й год, 22-й, і потым ты выходзіш, такі, вось так, вось, пайшлі, пакапаем гісторыю. І мне, сапраўды, мне так цікава зараз адчыняць для сябе, што мы такія крутыя. Бо, бачыш, мне толькі 3 гады гэты гісторык выкладаў, а за гэты час я не вельмі паспеў. Я такі, стоп, гэта ж вельмі класна. І гэта, ведаеш, гэта стварае вельмі вялікі падмурак. Ну, мне зараз у гэтыя турбулентныя часы, калі, ну, у свеце адбываецца невядома што, мне вось патрэбна была гісторыя, каб заземліцца. Апора. І яна мне вельмі зараз дае гэтую апору, бо, блин, ты глядзіш, у нас вось так было. Вось Караткевіч там пісаў у каласах вось пра гэтых, і такі, цікава. А як яны жылі у тыя турбулентныя часы? І нібыта ты такую, я сабе шукаю зараз такую ролевую мадэль, каб, так вось, яны перажылі, і мы перажывем. Як казаў мой сябрушок там пра лета гарачае, гаўно сабачае. Вось. Так. Ёсць некая, не ведаю, ці падзея, ці нейкі перыяд, асоба, которая тебе асабліва торкаюць у беларускай гісторыі? Слухай, ну, мне увогуле зараз цікава 80-е, 90-е. То есть гэта гісторыя, ну, вось найноўшая гісторыя, бо я жыў, бачыш, пакаяльны інтэрв'ю. Так, тут зрабіць дзверы, вось гэта ўсё. Ну, бо я жыў у свеце расійскіх герояў. Там Суворавы, усялякія, там абсолютно. Больше беларусаў так жыве, не разумеючы, што это нешта дзіўнае, не сваё. Вось, ну і гэта ж ўсё побач, мы ж на адной мове размаўляем і гэтак далей. І я жыў у гэтым кантэксце, такі, вау, ну, клас. А што там у беларусаў? І вось у меня адчуванне, што пра 20-е стагоддзе, вось мой гісторык, ён быў 5, 6, 7 клас. Ну, гэта далёка вось да 19-го, 20-го стагоддзя. І мне вось вельмі цікава зараз разабрацца, што там было у 19-м, 20-м стагоддзе. І што там было ў 90-е. Блин, мне так цікава зараз чытаць, як там незалежнасць абвяшчалась, як там БНР ствараўся, як там Пазняк са сцягам заходзіў. Вось бачыце, я калі трэба сцяг браць і заходзіць. І, ну, мяне проста адчуванне, што, ну, усяго гэтага не было, калі я быў малы. Калі быў час, можа, чымсьці пацікаюцца, а яго не было. Я такі, вау, офігеть, а ў 90-е вось так было. А там, я не ведаю, быў мітынг у 2002 годзе, каб чэмпіянат свету по футболе паказвалі. Я такі, да ладно, прикольно. А вось там, не ведаю, там Карпенка, там Захарченко і гэтак далей. Захаренко. І ведаеш, мне вельмі бракуе просто якасных мемуараў, якасных біяграфій, аўтабіяграфій. Я табе просто зараз хочу прарэкламаваць майго былога рэдакцыйнага калегу Сергея Наумчыка, который пра 90-е напісаў некалькі кніг, яны ёсць і ў PDF-версіі, і ўсім таксама нашым гледачам раю. З 91-го года па 96-й, і неўзабаве, наколькі я ведаю, яны ведуць сама ў адной кнізе. Это чалавек, который найбольш пісаў якраз таки пра тое змаганне, пра якое ты кажаш. Для мяне таксама это вельмі натхняльныя гады, таму што это паказвае, як пасля Савецкага Саюза, дзе ўсё было выпалена, з'явілася раптам, фактычна як бы з ніадкуль, эліта, которая будавала новую дзяржаву. Там і беларускую мову прасоўвала, адкрывала беларускія школы, тэлебачанне, універсітэты. Я нават зараз, калі гляджу, бывае зараз там на ютубчыку, ці дзесьці на іншых сацыяльных сетках, беларускае тэлебачанне 92-го, 3-го года, там такія рэчы былі. Ну вось, зараз неверагодна. Зараз мы на сонца, за спойлер. Хаця ўжо да таго моманту, калі выйдзем, Магчыма, да, і пазней будзе. Ну, мы зараз вось зрабілі выпуск пра беларускае тэлебачанне 90-х, і такі глядзіш, вау, дык гэта ж наш ютуб, толькі вось у фармаце тэлебачання. Вельмі разнастайна, вельмі на беларускай, вельмі класна. І ты такі,
Офігеть. Так, А я такое пам'ятаю, в было? дитинстві Сергій Філімонов, «Відьмо, не відьмо». Так. Світлої пам'яті так само, може, як і Микита, нема з нами, але тое, што ён зрабіў у свой час, я пам'ятаю, прасоўваць сусветны кантэкст, камп'ютарныя гульні, музыка, кіно. І людзі ведалі вельмі шмат, я думаю, менавіта дзякуючы яму. Ну, цяпер такое толькі ў Ютубе. Ну так, і вось гаспадара Навумчыка, які я рабіў відэа пра Васіля Быкова. Дарэчы, я здзівіўся, што 100 яно сабрала. Гэта вельмі, вельмі класна. Я рабіў там з тваімі калегамі з Рада Свабоды, я ў тым ліку размаўляў. І вось ведаеш, даведавацца пра тое, што у нас Быкаў быў, гэта не строчка ў падручніку па беларускай літаратуры. Давай шчырымі, хто там... я чытаў у 8 класе, мне здаецца, «Журавліны крык», але гэта, такое, пра вайну і все такое. А потым ты чытаеш там, не знаю, «Жоўты пясочак», там, всялякую другую літаратуру пра вайну. Калі ты ўжо маеш досвед, што вось тут пад бокам вайна ідзе, і ты такі... так вось, гэты чалавек там нам адкрыў Шагала, вярнуў у наш сусвет. Вось пра яго вось так кажуць і вось так. І Алексіевіч, дзякуючы ў тым ліку, яму там мела магчымасць там запісваць свае гісторыі. І ты такі, вау, офігеть. І вось гэта гісторыя, калі ты разумееш, што там яны рабілі, і ты гэта пераносіш на нас. Мне вельмі цікава, яшчэ ведаеш, прабач, што ты думаў, мне вельмі цікава параўноўваць персанажаў там 80-х, 18-х стагоддзя, 19-го, 20-го стагоддзя з тым, што мы бачым зараз. Гэта вельмі, вельмі цікава. Слухай, але гэта так і ёсць. Калі мы параўноўваем Скарыну, ён зрабіў нейкі прарыў у пэўны час тады, калі гэта здавалася немагчымым, зайшоў на новую прыступку. І калі мы кажам, напрыклад, пра Мікіту, таксама чалавек, который, скажем, там, узнёс беларускамоўны YouTube да іншага ўзроўню, раней мала каму або практычна нікому такое не ўдавалася. І таму это нармальна. І сёння ты будзеш працягваць эту справу. Фактычна будзеш займацца справай свайго настаўніка па гісторыі. Ты адчуваеш вот эту місію? Это ж некая новая асветніцтва таксама, я не ведаю, нясенне просто святла беларускасці ў народ. Слухай, мне не вельмі падабаецца вось гэта гісторыя пра місію. Але па сутнасці так яно і ёсць. Ведаеш, ты ж это не робіш для прагляду, бо давай прызнаемся шчыра, скажам, што это, магчыма, не самыя тэмы прахадныя таксама для Ютуба. Я з тобой згодны, што гэта, можа, не самыя тэмы для Ютуба, але, як казаў мой зямеля Владзімир Караткевіч, рабі нечаканае, як не бывае, як ніхто, і тады пераможаш. І у мяне вось вельмі заўсёды была гісторыя пра тое, што немагчыма рабіць пра беларускі футбол, ён нікому не цікавы, так, каб глядзелі дзесяткі тысяч. Немагчыма рабіць інтэрв'ю з беларусамі, каб глядзелі там дзесяткі тысяч. Немагчыма рабіць пра гісторыю. Давайте зробім так, каб глядзелі дзесяткі тысяч, бо гэта такі класны чэлендж. Вось мне не падабаецца слова місія, бо яно такое, гэта ж зыбран завет, а вот чэлендж гэта класна. І вельмі хочацца, каб гэты чэлендж быў удалы, бо пра футбік атрымлівалася, пра інтэрв'ю таксама больш-менш, здаецца, атрымліваецца, і хочацца, каб таксама пра гісторыю атрымлівалася, бо, ведаеш, гэта месіянства, яно, канешне, час ад часу прыбівае, бо ты разумееш, што, можна, каб леп нічога не было, застаўся па Беларусі, не было б 20-го года, застаўся па Беларусі, рабіў бы пра футбольчык, там свае прагляды, але, ведаеш, пафосна будзе зноў гучаць, але ёсць адчуванне, што перарос крыху гэты футбольчык. І, ведаеш, крыху злуюся, калі шчыра, калі вось мяне дагэтуль ідэнтыфікуюць як спартовага журналіста. Я ўжо фіг знае колькі гадоў, 3 гады дакладна увогуле амаль нічога не рабіў пра там спорт. І вельмі хочацца вось, каб нешта засталося пасля цябе, бо гэта сапраўды важна. І калі казаць пра прагляды, то час ад часу, калі шчыра, вядома, цябе прыбівае то, што, не даглядзелі, там, зрабіў там знака умоўнага. Свае 50 сабе збярэ, але,
есть адчуванне, што можна было там і 100 зарабіць, і ты злішся вось на сябе, што дзе-то не дапрацаваў, потым ты злуешся на людзей, якія не даглядзелі, таму што вось вам, чаму вы не глядзіце? Але гэта вельмі добрыя лічбы, улічваючы таксама і крыміналізацыю Ютуба, і кантэксту, якім мы працуем. Але вось гэта самае галоўнае, што мне вось не хочацца заганяць себе, ну, вядома, есть аргументы, там, крыміналізацыя, нельга ставіць падабайкі, каментары, гэтак далей, але ўсё роўна ты такі, блин, ну, і я дагэтуль у сябе гэта не задушыў, што мне хочацца рабіць прям, каб былі прагляды, не хочацца заганяць сабе ў гэтую бурбалку, што, ну, 30 000, ну, нормалёва. Ну, слухай, ну, гэта больш, чым кніжкі Караткевіча наклад мелі там у пэўны час. Ясна, што там агулам там сотні тысяч, але калі браць YouTube прагляданасць, так гэта перакрочвае ўсе проста магчымыя фарматы. Але, ведаеш, вельмі натхняе. Ну, то есть, у меня, ведаеш, вось, калі я выйшаў, у меня быў узрост там пазнавальнасці, ўсё, там все радавались, падыходзілі, зараз крыху меней падыходзіць. Але мяне так натхняюць гісторыі, калі вельмі, ну, у эміграцыі вельмі не хапае вось жывога, жвавага размоў з людзьмі з не бурбалкі тваёй. І найлепшае место для гэтага Варшава Заходняя. То есть, ну, час ад часу... Там, вакзал ты маеш на ўвазе? Ну, так, вакзал Варшава Заходняя, час ад часу там нейкія дакументы трэба перадаць і гэтак далей. І вось я на мінулым тыдні там сустракаў, трэба было нейкія докі перадаць. І я сяжу там туды-сюды, мне там падыходзіць чалавек, Саша Івулін, там пазнаў, мы з ім паразмаўлялі, ён там сустракаў ці то жонку, ці то жонку, напэўна. І, ну, вось, ён так класна мы паразмаўлялі, дзякуй за тое, што вы робіце. І ён, карацей, потым пайшоў, потым вярнуўся, вось вам зефірка, вось гэта наша беларуская. І гэта было так прыемна. І проста вось такіх дробязей, а потым я забіраю докі, а там чалавек, які перадае, такі, можна сфоткацца, вось. І ты разумееш, што гэта чалавек у Беларусі, і вось, ну, не гледзячы на ўсе тыя гісторыі, што нельга падпісвацца, нельга каменціць, нельга ставіць падабайкі, але яны глядзяць, яны да цябе падыходзяць, фоткаюцца, і яны дзякуюць і табе, ну, і мне. Псіхолог вучыць, не табе, а мне, табе ли не ведаць. І вось гэтая гісторыя, яны вось так даюць нейкае натхненне, бо час ад часу такі думаеш, навошта гэта ўсё? І цябе запытваюць, можа, вывучыш мову ўжо ангельскую, якую пайдзеш там пра футбік нейкі здымаць. Але вось, ну, такі у мяне псіхалагічны склад, што мне так хочацца рабіць сваё для сваіх і, ну, просто паказваць, знаёміць адзін аднаго і даваць вось гэтае адчуванне святла нейкага, што, ну, вядома, там зараз новая там крымінальная справа. Не ведаю, колькі дадуць, можа 8-10, але, ну, ці варта, ну, калі ты ў эміграцыі, ну, напэўна, варт. Слухай, пра эміграцыю і пра новую старонку твайго жыцця ты сказаў таксама на інстаграме ўжо некаторы час таму, так, пра тое, што ты будзеш жаніцца. Да, так. Атрымаў у каментах на нашай ніве, што чаму не по-беларуску прэзентацыя? Да, рэчы, была такая думка. Так, там было так динамика отношений на примере Александра Івуліна і Веронікі Станкевич. Ну, мне вельмі хацелася нейкую такую максимально канцелярскую гісторыю туды ўпіхнуць. Ну так, было вельмі хвалююча. Ну, мы просто з Веронікай, мы знаёмыя з 2015-го, мне здаецца. Вось, ну там мы сябравалі, потым вось дасябраваліся да гэтай гісторыі. І, ну, слухай, мяне шчыра здзівіла гэтая рэакцыя. Я думаю, ну, наша Ніва напіша. Ну, то есть, у іх такая гісторыя. Светскі леў новы. Ну, так, але я так здзівіўся, што усе медыа ўсё гэта забралі. Я такой думаю, ну, прикольно. Не, ну, ты зорка там, як бы... А якая зорка, супакойся. Хаця мне там з нашай Нівы распавядалі, што
навіна больше по бабарыку сабрала. Я такі думаю, ну куды бабарыка? Але ведаеш, ну мяне шчыра гэта здзівіла такая вось масавая рэакцыя, але зараз вось ад цябе паеду. Моя сябручок мой спадар Янушкевич написал там пост у Фейсбуку. Я не сижу в Фейсбуку. Так, ты маешь на увазі выдаўца Андрея Янушкевича, Так, который написал «Івулін будзе жаніцца», там у посте, дзе ён пералічвае, што хтось не зайшоў кніжку беларускую купіць. Так. Бо я не сижу в Фейсбуку, але мне чоловіка 3 гэта прислали. Я такі, ну окей. І ось зараз ми з тобою скончимо розмову, поїду до спадара Янушкевича, набуду яго 0 і попрошу, каб і сделаю там сторис, каб і гэта так само написали, каб спадар Янушкевич не крыўдзіўся, бо, ну, я ще розкажу, мяне гэта здзівіла такая рэакцыя, так. Але, ну, я згодны, што ось трэба не толькі ось пра гэта пісаць, а у тым ліку пра выдаўцоў кніг, якім зараз вельмі цяжка, так. І якіх там трэба падтрымліваць, бо, то як зараз адбываецца сітуацыя з кнігамі на беларускай, мяне, калі шчыра, гэта вельмі бянтэжыць, бо, Ну, гэта тая самая гісторыя, як з і крыміналізацыяй Ютуба, пераследамі, крымінальнымі справамі, проста ўсё, што выходзіць па-за рамкі нейкага там афіцыйнага. Ну так. І вось, ну, трэба паехаць да Янушкевіча, так. але я крыху... Так, але размова была пра Вераніку і пра цябе таксама пра адносіны, пра дынаміку адносін. Паколькі ты сказаў, што купіш кніжку, трэба падтрымліваць, я таксама нагадаю нашым гледачам, каб ставілі лайкі, падабайкі пад гэтым відэа, пісалі каментары. Дзякуючы гэтай актыўнасці, гэтае відэа змогуць пабачыць больш людзей, а гэта як бы наша місія або чэлендж, як кажа Саша. Так, пра дынаміку адносін. Я не читал всю презентацию, не знаю, она там была в доступе менавіта. Расскажи тезисы, закинь в чат GPT и расскажи мне тезисы. 10 гадоў ты знаёмы сваёй дзяўчынай. Што ты даведаўся за 10 гадоў пра адносіны, як іх будаваць шчаслівымі і які сакрэт у цябе? Да, ну... Снова получу люлей, бо один раз нетрапно сказал у подкасте, и все, и покрыўдзілася Вероніка. Не, справа в тым, што я, бачыш, я таксама баюся ў адносінах, у асабістым быць такім, ну, вось, усе там лічаць, што я такі вельмі фрэндлі, я сапраўды вельмі фрэндлі, але я вось да сябе, ну, вельмі мала людзей дапускаю, і гэта вось, справа тым, што у мяне, зноў, да Мікіты зробім адсылку, у яго 14 жніўня дзень народзення, у мяне 10-го, то есть мы такія львы. Я таксама леў, дарэчы. О, а у цябе калі? 6. Класс. Бачиш, праз 4 дні. Вот. Блин, жнівень офігенний місяць, скажи. Ну скажи, класний місяць просто. Найлепший львы топ і жнівень топ. Я промовчу, бо скажу, що не сціпла, але я з тобою згаджаюся. Вот. І глядзі, у чым справа? Справа в тым, што мы вельмі доўга сябравалі, і вось у нейкі момант так атрымалася, што сяброўства перарасло ў нешта большае. І я вельмі удзячны Веронікі за тое, што вось мы разам, мы ўжо 3 гады разам, вось таму ўжо трэба было рабіць прапанову. Ну, не трэба было, ну, я разумеў, што трэба яшчэ там нейкую даць імпульс гэтым адносінам, бо у нас усё добра, але хочацца, каб яшчэ больш добра было. І, ну, гэта вельмі класная гісторыя, калі ты адчуваеш, што вось табе хочацца там вяртацца дадому, цябе там чакаюць, што у цябе там ёсць неверагодная падтрымка і што гэты чалавек, з якім вы прайшлі там вельмі шмат, эміграцыю, пасадку маю. Ну, мы не сустракаліся, калі я быў за кратамі, хаця б мы не маглі сустракацца, калі я быў за кратамі. Ну, то есть справа ў тым, што гэта і эміграцыя, і маё зняволенне, і вось зараз смерць Мікіты, і, ну, заўсёды гэты чалавек быў побач, заўсёды гэты чалавек натхняў, і, ну, я адчуваю, што, і я спадзяюся, што я ўпэўнены, што яна робіць мяне лепей, я раблю яе лепей, я яе вельмі кахаю. Вось бачыш, у нас закальцавалася, кахаю, люблю, я вельмі кахаю, гэта, ну, сапраўды вельмі круты чалавек. Не цяжка ў эміграцыі все это разам рабіць як бы адносіны, таму што людзі стресс перажываюць, так? Тут яшчэ шмат усяго, это вся сітуацыя, якая як дамоклаў меч некая вісіць.
Ну слухай, мне здаецца, што з-за таго, што мы шмат друг друга ведалі, адзін аднаго ведалі, мы неяк все так сышліся даволі роўна і ну вядома там нейкія эмацыйныя рэчы ёсць, калі там хтосьці штосьці стамляецца, але ну яны такія, як і ва ўсіх. Мне здаецца, што калі ёсць каханне, я зноў становлюсь пафосна. Не, нормально. Это звычайныя рэчы, это натуральнае, нема нічого пафоснага. Ну калі кахаеш адзін аднаго, тады і ўсё норм. І вось ведаеш, там сабачка у нас ёсць, Паддзінтон называюць, які таксама Паддзінтон, таму што ён апынуўся ў эміграцыі з Перу, толькі ён у Лондоне, мы у Варшаве, і вось аб ім таксама клапоцяцца добрыя людзі. Таму мне здаецца, што та не, нармалёва. Як ту дынаміку падтрымліваць? Дынаміку? Так. Я кветкі пакупаю кожны месяц, можа 2 разы на месяц. Вось. І да проста цікавіцца, як адзін у аднаго справы, быць разам і ўсё. Блин, я ніколі, ведаеш, Дзім, я ніколі не распавядаў пра адносіны. Гэта мои першыя сур'ёзныя адносіны. Успрымае это як псіхатэрапію, так? Мне цікава. Я хожу да тэрапеўта, але вось зараз неяк забіў. Можа, нідзе месяц не хадзіў, але... Ты даведаўся пра сябе. Слухай, я вельмі шмат даведаўся пра сабе, і трэба было, ведаеш, дайсці да псіхолага, бо я калі выйшаў, я тогда такі шок. Все, а я в парадосе, зараз будем валіць, а прайшло паўгады, я такі, опа, сны нейкія, увогуле не сніцца нічога, то есть ёсць гісторыя про то, што ты ідзеш па вуліцы, табе здаецца, што за табой сочаць, калі там хтосьці ідзе ззаду, у цябе такі шух, рэфлексы, ну то есть такое, яно вельмі даганяе, і мы недзе паўгады, год працавалі над тым, каб усё гэта дастаць. Вось. І увогуле усім раю хадзіць да псіхатэрапеўтаў. Гэта вельмі класная гісторыя, калі ты можаш нешта выгрузіць, нешта даведацца пра сябе, нешта, ну, калі шчыра, вельмі робіцца жизнь прасцей і лягчэй. Але, ну, гэта ведаеш, калі чалавек ідзе да псіхолага, то першыя часы, калі ў яго ёсць нейкія там вынікі, ён усім кажа, ідзіце да псіхатэрапеўта, ідзіце, але гэта не працоўная гісторыя, бо ты сам павінен адчуць, што табе трэба дапамога. І калі ты адчуваеш і кажаш, блин, все, мне трэба дапамога, давайте з гэтым нешта рабіць, то у гэтым, мне здаецца, выпадку ёсць нейкі вынік. Калі гэтага вось хтосьці кажа, все, давай, ідзі, ну, гэта не працуе. Ну, мне здаецца, што ў Беларусі шмат хто саромецца, таму што лічыць гэта таксама праява нейкай слабасці. Калі ты заплачаш, асабліва калі мужчына, значыць, о, господи, там некая ануча, не можаш свае эмоцыі стрымаць, трэба сціснуць кулак і ісці наперад. А мне здаецца, гэта так сабе гісторыя, калі шчыра, бо потым так даўбане, просто капец. І, ну, просто нават выплакацца чалавеку, ну, за грошы, вядома. Час каштуе. Так, за грошы, вядома, але выплакацца, пакінуць вось там увесь негатыў і неяк атрымаць нейкую параду, гэта слушна. Вось ты задаў класнае пытанне, што я даведаўся. Ну вот, я даведаўся, што плакаць не сорамна, бо у мяне, ведаеш, у мяне сапраўды была гісторыя, што мне было сорамна, калі я вось праяўляю там шмат эмоцый нейкіх, а калі я там кажу нейкія добрыя словы, калі я кагосьці там падтрымліваю, бо вось я казаў, што ты нібыта баішся быць уязвімым, адчувальным. Вось, бачиш, я выйду сёння адчувальным словам. Так. Вось, а ты баішся быць адчувальным, і гэта такое, раскрывацца такая не вельмі беларуская рыса, дарэчы, што мы такія, мы ўсё ў сабе, і толькі вот самым блізкім. Ну, давайте. Вось, таму, мне здаецца, гэта таксама вельмі важная гісторыя. Ну, то есть, і слухаць сябе трэба, бо калі ты там нешта робіш насуперак, то ўсё адно ў пэўны час усё гэта вылезе і будзе, ну, такое сабе.
Дзякуй, што ты прыйшоў, раскрыўся і з пафасам, і без пафасу. Я таксама не бачу нічого праблемы ў тым, што людзі часамі з пафасам гавораць. Гэта сама частка жыцця, і мне здаецца, што на нікога яшчэ не забіла таксама. Ну так, але ведаеш, ну я нібыта саромлюся вось такіх вялікіх рэчаў, бо нас жа заўсёды там шмат беларусаў. Не трэба высоўвацца, не трэба сябе нахваліваць. І гэта, ведаеш, у мяне не было ні аднаго сумоўя ў жыцці. Не ведаю, ці добра, ці гэта, ці не. Але вось калі мне распавядаюць, калі беларусы там прыходзяць на сумоўе, яны такія, ну, што там, ну, вот, вось мы там самалёт у космос запусцілі, але, ну, што там было, ну, там, зрабіў задачку нейкую і гэтак далей. І вось, мне здаецца, ад гэтага таксама трэба адыходзіць. У мяне пакуль атрымліваецца не вельмі, бо нібыта нейкія, вось, ведаеш, сядзяць гэтыя трыггеры, што трэба быць такім у рамачках і гэтак далей. Вось, таму дзякуй табе вялікі, дзякуй за тое, што паслухаў мяне. Блін, я нават ганаруся, што я... Ну, вось, для мяне было вельмі цікава, што ці буду я ў цябе рыдаць, ці не, бо гэта такое, пра Мікіту я, напэўна, упершыню так у паблік распавядаю, і думаў, вось, наколькі гэта норм ці стром, вось усё гэта. І мне, ведаеш, ну, такое, я вось вельмі хаатычны быў. Я разумею, пра што ты кажаш. Я, дарэчы, нікому не цікава маё меркаванне ці мая думка, але ўсё ж такі я мушу прызнацца, што я першы раз заплакаў інтэрв'ю Мікіту якраз такі. Я ведаю. Гэта было пры тым, што тэма была зноў жа звязана там з беларускасцю, з беларушчынай. Гэта не было нешта асабістае, але ёсць тэмы, которые проста нас прыбіваюць. Я таксама не лічу, што плакаць это сарамліва або штось такое. Это не пра слабасць зусім. Это проста пра тое, што ты адчуваеш. Карацей, глядзіце гэта інтэрв'ю, плачце, ставце падабайкі вось такія са слязамі і пішыце ў каментарах, што... Дзякуй табе вялікі. Дзякуй. І пішыце ў каментарах, што трэба.